Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Сёння мы ў Маскве. Вось, паглядзіце, што у нас тут ёсць. У нас тут ёсць хмарачосы, тут хмарачосы, там хмарачосы і тут таксама хмарачосы. Але хмарачосы гэта не галоўнае. Галоўнае, што ў нас сёння ёсць, гэта наш неверагодны, непаўторны госць, адзіны ў свеце, беларускамоўны чуваш. Калі ласка, прадстаўся. Салам пурнінге джезам, эбі Рома Ятла. Я зараз сказаў, вітаю сябры, меня зовут Рома. Вось, ты чуваш. Так. Калі ласка, раскажы, што гэта за такі народ, чувашы? Гэта тюркскі народ, які жыве у Паволжья. Нас прыкладна 2 мільёна. 2 мільёны, Так. даволі шмат. А які гэта па колькасці народ Расіі? Ну, гэта ў топе, у топ-5 мы входзім. Таму гэта вельмі вялікі народ Еўропы. Як эстонцы, дарэчы, і літувіны, Тут дзесьці так. Вось. І таксама можаш што-небудзь сказаць пра чувашскую мову? Да якой групы належыць гэтая мова? І таксама, які стан гэтай мовы зараз? Колькі чувашаў ведаюць сваю мову і выкарыстоўваюць яе? Чувашская мова ўходзіць у тюркскую групу моў, але яна вельмі асабліва ад іншых моў, бо гэта волжска-булгарская група тюркскіх моў. Ну, то бок, яна менш падобная на турэцкую, татарскую, азербайджанскую і іншыя. Так. І на гэтай мове гаварыць дакладна мільён, паўтара мільёна людзей. Дзесьці так. Ну, то бок, на жаль, не ўсе чувашы ведаюць сваю мову, Ну, потому што ты сказаў, што чувашаў прыкладна 2 мільёны, мільён чалавек ведае, але ўсё ж ведае сваю мову. Так, дакладна. Можаш што-небудзь яшчэ сказаць па-чувашску? Хачу зараз прадставати чувашскі нацыянальны слоган, які таксама імее падобнасць у беларускай літаратуры. Гэта казаў адзін беларускі паэт. Не памятаю. Які слоган? Эперпулна пурпурлатпар. Мы былі, ёсць і будзем. Ну гэта як у Владзіміра Караткевіча. Быў, ёсць, буду, былі, ёсць, будзем. Таксама кажуць па-беларуску. Так. Ось, напрыклад, штосьці такое можна казаць чувашску. Добра. Што можаш сказаць пра гісторыю Чувашыі? Ці ёсць нешта падобнае паміж гісторыяй Чувашыі і гісторыяй Беларусі? Дарэчы, ёсць. Раней у нас было такая краіна, як Волжская Булгарія. Гэта у ранейшых вяках было. Сярэднявечча. Ну, дзесь так, я зараз не ўспомню, які гэта час. Вось. Ну, такая вялікая дзяржава. Такая. Гэта так. І гэта вельмі падобна на тое, што зараз, што ёсць у беларусаў, гэта Великае княства Літоўскае. Так. ВКЛ, так. Што таксама іншая назва дзяржавы была і іншая назва народу. А вось скажы, вось гэта Булгарія, яна неяк звязаная з Балгарыяй? Трошкі так, бо тады булгарскі князь, я не памятаю зараз, як яго кубрат, у яго было 3 сына, і ён іх відправіў на іншыя землі. Не, адзін пайшоў на Балканы, іншы пайшоў на Каўказ, а другі пайшоў на Паволжье і заснаваў Волжскую Булгарію. Ось так. Ну, то бок усё ж Волжская Булгарія, якая была там, дзе зараз Чувашыя, яна звязаная з той Булгаріяй, якая на Балканах, то бок гэта звязаная. Трошкі так. І некаторыя булгары, якія жывуць у Балгарыі, ведаюць пра гэта, і больш таго, раней праходзілі некаторыя фестывалі ў Балгарыі, дарэчы, і ў Турэччыне, і ў Чувашыі таксама, дзе прыязджалі і чувашы, і балгары з Балгарыі, і разам размаўлялі пра гісторыю, пра культуру і мастацтва. Вось, наколькі я ведаю, ты моўны актывіст, так? Чувашскай мовы. Вось, можаш расказаць крыху пра сваю актыўнасць, звязаную з чувашскай мовай? Ну, напрыклад, раней навогуле я записываў відэа ў YouTube на чувашскай мове. Адразу, канешне, па-расейску, але потым па-чувашку таксама. І па-беларуску, дарэчы. Па-беларуску? Так. Ну, гэта потым ужо.
А самая велізарная такая моя праца пра актывізм мовны гэта пераклад тэлеграма на чувашскую мову. Тэлеграма? Так. О, можаш крыху расказаць пра гэта, як ты перакладаў тэлеграм? Дарэчы, да, гэта такая іншая гісторыя. Я просто сидзеў, як-то бачыў навіны ў інтэрнэце і пабачыў запіс пра тое, што ёсць мова дзеля тэлеграму, заснованая на гульне Геншин. Типу вось так. Так. Мене сестра такой карыстаецца. Вось. Я потом побачыў, а як гэта так зрабіць? А можна так перакласці тэлеграм на чувашскую или на іншыя мовы? Я спачаў гугліць, як гэта зрабіць, знайшоў і падумаў, ну все, трэба рабіць. Начаў перакладаць, потым, праз некалькі тыдзняў пра мяне узналі некаторыя журналісты, як гэта па-беларуску не ведаю. Журналісты. І потым пра мяне напісалі ў адной газеце інтэрнэт. І да мяне даведались некаторыя яшчэ іншыя актывісты з суседскіх народаў. Суседніх рэспублік? Так. Там Марыэл, Татарстан і так далей. Они таксама мне дапамаглі, а яшчэ мяне так знайшлі іншыя чувашскія актывісты, якія таксама разам за мной пераклалі тэлеграм. Ён, канешне, зараз не на 100%, не на 100% перакладзен, але ўсё ж таки штосьці сделан. І прынцыпова можна выкарыстоўваць тэлеграм па-чувашску. Гэта вельмі файна. А вось я чуў, што яго пераклалі, слова тэлеграм пераклалі як слова араба. А што гэта значыць? Араба? Навогуле па-турэцку гэта машына. А па-чувашску? А па-чувашску гэта телега. Абыцыйная такая, як хазяйство. Телеграм. Так, вёсковая телега. Зразумела. Цікава. Я подумал, гэта будзе вельмі файна і сделал телеграм, але многія людзіны былі супраць, але мне здарылася, што гэта будзе вельмі файна. Чаму не? Прышпільна. Зато вельмі. Мемна. Так. Вось. Што яшчэ пра чувашскую мову ты можаш сказаць? Ты вывучаў чувашскую мову, ці гэта мова, якую ты ведаў з нараджэння? Не, адразу я не вывучаў і навогуле думаў, навошта яна мяне? Навошта чувашская мова? Тыпу, хаця я тады не ведаў ні пра якія мовы, просто як-то пра гэта не задумваўся. Просто жыў і ўсё. І як-то урокі чувашскай мовы ў школе мяне казались, навошта. Хаця мы тады яшчэ праходзілі урокі по... Я не ведаю, як тады... Культуралогія, не памятаю, як... Культура Чувашы? Не, просто як культуралогія, можа казаць. Не памятаю, як точна будзе, але мы там пазнаёмыліся з Волжскай Булгары. Я гэта таксама памятаю абавязкова. Гэта такое было. Але мяне тады было не патрэбна гэта, і как-то пофіг. Я гэтаму аднасіўся весь малёк. А што змянілася? Чаму ты вырашыў вывучаць чувашскую мову? Яшчэ раней, некалькі гадоў таму, мы са сваякамі паехалі на отдых у Украіну, і тады я пазнаёміўся з такімі пісьменнікамі украінскімі, як Леся Украінка і Шаўчэнка. Яны проста у газеце былі, я падумаў, хто гэта, а потом пабачыў, і мне захацелось получить книгу по-украінску, калі тады мы былі. Я пайшоў у краму, купіў кнігу, я, як зараз памятаю, гэта была кніга «Замак Бур» англійскага, мабыць, пісьменніка, не памятаю таксама. Але яна была не по-украінску, на жаль. На жаль, я думаў, яна будзе... Але ты захацеў вывучаць украінскую мову перш, чым ты пачаў вывучаць чувашскую мову. Так. Цікава. Так. Але як я тады мог гэта зрабіць, не ведаю. Мяне тады было 11 гадоў. Гэта ніяк. І, я потом павяртаўся дадому, як-то пра гэта забыў. Потым былі некаторыя события ў свеце. І пасля гэтага цікавасць да украінскай культуры і мовы пайшла вверх. Пайшла ўгару, так. Вось. Я пачаў знаёмацца з іх мовай, пытаўся вучыць, але, многія людзіны тады
гэтым цікавілись. Я падумаў, ну гэта ну як-то мейнстрим. Украінская мова гэта мейнстрим. Так, і тады падумала, а што яшчэ можна такое зрабіць? Мабыць, яшчэ якой-небудзь народ есть, который был бы падобен. І вау, ёсць жа беларусы. Гэта ты пра беларускую мову расказваеш, а пра чувашскую? Вось гэта потом. То бок ты спачатку пачаў вывучаць беларускую, а потым толькі чувашскую? Так. Нічого сабе. Як усё, то бок і праз беларускую мову ты пачаў цікавіцца чувашскай. Так. І ты сказаў, што украінская мова гэта мейнстрим, Ну, тады... а беларуская мова, атрымліваецца, гэта андерграунд. Так, можна даказаць так. І карацей, тады я пачаў навучаць беларускую мову, знаёміцца з культурай і таксама вучыць гісторыю Великого княжества Літоўскага, пра Вітаўта, Гедзіміна і так далей. Вучыў некалькі гадоў і таксама адчуваў сябе беларусам, бо я хочу казаць, што я не толькі жуласчуш, но я яшчэ і беларус. Ну, так, мы беларусы, наша мова беларуская, і мы вялікі культурны народ. Вось. Цікава. Карацей, я так вучыў, бачу беларускамоўны контент, тады ён быў не вялікі, але зараз, ну, вельмі файна. А зараз ствараеш беларускамоўны контент? Прям зараз? Ну, вось, да. Мабыць, яшчэ ў будучыні што-небудзь прыдумаю. І карацей, так, некалькі гадзін вучыў гадоў беларускую мову, і потом падумаў, боже, побачьте, мы ж у Чуваши, здесь есть чуваши, рядом живут разом с нами марийцы, татары, макшане, эрзяне, и у нас есть своя мова. Мы чуваши, мы татары, мы марийцы, у нас есть своя мова, своя культура, свое мастацтво и своя история, свой язык, своя мова, свой сцяг. Гэта вельмі файна, чаму не? Трэба яшчэ і гэта ведаць. І спачаў вось так вучыць таксама яшчэ і чувашскую мову, але я хочу таксама ўсё ж такі казаць, што я яшчэ паміж таго, што я чуваш, я яшчэ і беларус. Ну, ось. Як сказаць, я думаю, мы будзем не супраць. Вось так. То бок вельмі цікава атрымліваецца, што спачатку ты пачаў вывучаць беларускую, праз гэта ты зразумеў вартасць сваёй уласнай мовы. Так. Вельмі цікава. А вось скажы, можа у цябе ёсць якія-небудзь улюбёныя словы ў беларускай мове? Якое твоё любімае слово па-беларуску? Натхненне. Натхненне? Так. Цікава, а чаму натхненне? Ну, я не ведаю, я проста раней бачыў розных беларускія відэа, ну, розныя. Мабыць, інодзі гэта было якія-то навіны, штось такое. І як-то я так пабачыў, паслухаў, і там хтосьці гаварыў натхненне. І типу, а яшчэ, я не ведаю, ну, так, натхненне. Штосьці такое вельмі файнае. Так, такое слово, натхненне. Так, натхнённы, натхненне. Такое лёгкае, такое... Мне таксама падабаецца. А скажыце, ёсць у цябе улюбёнае слово ў чувашскай мове? Вось так адразу я, мабыць, не ўспомню. Мабыць, ну, вельмі складана. Юраду. Юраду? Што значыць юраду? Юраду гэта каханне. Каханне, юраду. Шыржыв гэта... Шыржыв гэта... краіна. Шэр гэта... Шэр гэта зямля, а шыв гэта вада. То бок па-чувашску я проста памятаю гэта слово, я калісьці чуў яго, што шэржыв краіна па-чувашску гэта зямля, вада. Землі і воды. Вельмі цікава, вельмі вобразна так, землі і воды. А вось скажы, што можна цікавага паглядзець у Чувашыі? Увогуле, раскажы пра прыроду Чувашыі, якая гэта краіна? Гэта краіна больш індустрыяльная, аграрная ці якая? Яна вельмі... Там ёсць горы, там ёсць мора, там што? Яна вельмі падобная на Беларусь, дарэчы. Бо гэта таксама аграрная краіна. Там гор не асабліва ёсць. Як у Беларусі, дарэчы. А мора? Мора няма. Ёсць толькі рака Волга. Адал. Гэта па-чувашску будзе Адал. Цы па-татарску Ідель. І гэтат рэгіён яшчэ называюць некаторыя тюркі Ідель-Урал. Ідель-Урал, Волга-Урал. Так.
Што яшчэ ёсць там? Ёсць сталіца Шупашкарцы, яшчэ яго гаваряць Чебоксары, але Казань вы гаварыце Казань. Усе гаварят так. Йошкар-Ола. Гэта как па-марыйску, как па-татарску, так і называюць і тыя гарады. Чаму? Чебоксары гаварят Чебоксары. Не Шубашкар, то бок так. Слушна будзе па-беларуску казаць не Чебоксары, а Шубашкар. Так лепей. А што значыць Шубашкар? Шубашкар, кар гэта па-фіно-угорску горад, а Шубаш, некаторыя гаваряць, што гэта перакладаецца як горад Шубашы. Цікава. Там вельмі шмат варыянтаў, чаму і так завецца. А вось слухай, скажы мне, ты быў у Менску. Што ты можаш сказаць пра Менск і пра Беларусь, калі ты там быў? Гэта вельмі... Я, дарэчы, па-першае, я вельмі моцна хацеў паехаць у Менск. Я некалькі гадоў. Я з 2022 года хацеў туды паехаць. Я памятаю, у 2022 годзе я сядзеў спачатку лета і думаў, хачу паехаць у Менск, бачыў квіткі, трэба туды паехаць, вельмі марыў туды паехаць і яго пабачыць. І ў гэтым годзе мяне здарылася туды яго пасяціць, і ён вельмі мне падабаўся. Менск? Так, а што табе больш за ўсё спадабалася ў Менску? Менску? Я вельмі кахаю метро. Як табе метро? Менскае метро, прынцыпова, вельмі файнае. Яно вялікае, дарэчы. Я думаў, будзе адчувацца гэта менш, але яно файнае. Канешне, не міга. Там вельмі файныя людзі ходзяць. А яшчэ мне вельмі вось такое есть успамінанне, як я пазнаёміўся там з беларускай, і мы пайшлі у парк Чалюскінцаў з ней катацца на амерыканскіх горках. Было вельмі цікава і міла. Вось. А яшчэ у Менску, як у Чебоксарах, дарэчы. Як у Чебоксарах што? Адчуваецца. Размераны вобраз жыцця. Адзінае, што мяне паказалася странней, там усё адкрываецца вельмі пазнейша, з 10 гадзіны раніцы. У Чебоксарах не так, у Шубашкары. У Шубашкары, трошкі раней можа штосьці адкрыцца, хаця Менск гэта Еўропа. Тады ўсё добра, што там ўсё працуе з 10 гадзіны. Вось. Я быў у музеі Максіма Богдановича. Ты ведаеш, што ён жыў таксама ў Паволжы? Так, я гэта, дарэчы, слухаў, і ён штосьці пісаў яшчэ. Ён пісаў пра падабенства культуры народаў Паволжа і беларускай культуры, што, напрыклад, арнаменты тых жа марыйцаў, чувашаў, удмуртаў, яны вельмі падобныя, там і вышыванкі, гэтыя ўсе арнаменты на беларускія. Вось, а яшчэ я слухаў раней пра тое, што, я не памятаю, гэта адзіны вучаснік песняроў, знаёмы іх з Чувашы. І яны запісалі адзін раз песню, як яго, на Белавежская пушча па-чувашску. На чувашскай мове ёсць яна. Я гэта бачу. Трэба паглядзець, трэба паслухаць. Калі я знойду спасылку, я табе скіну. Калі будзе спасылка, яна будзе ў апісанні. Вось, і сур'ёзна, песняры спявалі песню «Белавежская пушча» на чувашскай мове. Tencetorach salanie Sansal pulo kiewu Ciuna ma witerec Беловежский вармане Sansal pulo kiewu Ciuna ma witerec Беловежский вармане Беловежский вармане. Гэта рэальна. Вельмі цікава. Вось. Прынцыпова, беларуская мова, дарэчы, ёсць некалькі падобная на чувашскую мову. Вось, напрыклад, у беларускай мовы часта мы слухаем ш. Вось так.
Шушчыншчына. Шчучыншчына. І вось калі пачуваеш, ну, так, і вось калі пачуваеш, што ты гаварыш, тады іногда, ты таксама гаварыш чаш. Чаваш. Так, штосьці такое ёсць, падобнае. Цікава. Вось, як бы так. Добра. Гэта была вельмі цікавая размова. Можа, ты штосьці хочаш сказаць яшчэ нашым гледачам? Вучыце беларускую мову, яна вельмі файная. Вучыце беларускую мову і адчувайце сябе беларусамі. Бо мы беларусы, наша мова беларуская, і мы вялікі культурны народ. Ладно, дзякуй. І дзякуй вам, хто даглядзеў да канца гэта інтэрв'ю. Спадзяюся, яшчэ пабачымся. І Бывайце. бывайце.